Вітаем вас у эфіры «Беларусь-3 навіны культуры» на календары 28 кастрычніка і ў гэтым выпуску. Гастролі музычнага тэатра Беларусі ў Германіі і Англіі. Канцэрт Маргарыты Ляўчук і сімфанічнага аркестра Белтэлерадыёкампаніі ў філармоніі. Выстава да стагоддзя аб'яднання Румыніі ў галерэі Савіцкага. Размова з Іннай Афанасьевай, якая сёння адзначае юбілей. Трупа класічнага балета Дзяржаўнага музычнага тэатра Беларусі знаходзіцца з гастролямі па гарадах Англіі і Германіі. Патрабавальнай еўрапейскай публіцы калектыў прадставіць класічныя балетныя пастаноўкі на музыку Пятра Чайкоўскага, «Шчаўкунок» і «Лебедзінае возера». Больш чым у 50 гарадах артысты балета зладзяць 60 спектакляў. Працягвацца гастролю будуць да 5 снежня. 2 лістапада ў беларускай сталіцы пачнецца юбілейны 25-й міжнародны кінафестываль «Лістапад». У гэтым годзе ён будзе праходзіць пад слоганам «Пазнаючы белы свет» і будзе прысвечаны рэжысёру Кіры Муратавай, якая сёлета пайшла з жыцця. Фестываль пройдзе на 7 сталічных пляцоўках. Наша праграма будзе сачыць за галоўнай кінападзеяй года і аператыўна знаёміць вас з галоўнымі навінамі. На сцэне беларускай філармоніі заўтра свой першы ў Беларусі сольны канцэрт дасць оперная спявачка Маргарыта Ляўчук. Праграма падрыхтавана сумесна з сімфанічным аркестрам Белтэлерадыёкампаніі. Дырыжыраваць будзе Андрэй Галанаў. У канцэрце прагучаць арыі і дуэты з опер Моцарта, Вердзі, Манюшкі ды іншых. Спецыяльны госць, саліст Вялікага тэатра Беларусі Юрый Гарадзецкі. Тэатр беларускай драматургіі заўтра прапануе вашай увазе кантрверсію без антракта 1517 ад Паўла Харланчука-Южакова і Змітра Бернард-Саладухі. Гэта гісторыя доктара лекарскіх навук, які стаў перакладчыкам Бібліі і пачынальнікам беларускага кнігадрукавання. Назва спектакля адсылае нас да важнай даты айчыннай гісторыі – дня першага выдання Бібліі на беларускай мове, якое адбылося 6 жніўня 1517 года. Пра цікавыя падзеі, што адбываюцца гэтымі днямі ў свеце музычнай індустрыі ў нашым наступным сюжэце. Амерыканцы Imagine Dragons прэзентавалі кліп на песню «Зера», якая стала саундтрэкам да новага дыснеўскага мультфільма «Ральф супраць інтэрнэта». Рэжысёрам відэа стаў Дэйв Майерс, апошнім часам больш працаваўшы з рэперамі. У кліпе дзеянне разгортваецца ў парку пацех, дзе кожны спрабуе зарабіць як мага больш ачкоў, каб выйграць запаветныя прызы. Трэк «Zero» увайшоў у яшчэ не выдадзены студыйны альбом пад назвай «Evolve». Беларускі рэпер Тіма Беларускіх, які нядаўна ўзарваў музычныя топы песні «Мокрая кроссы», апублікаваў новы трэк. Кампазіцыя атрымала назву «Незабуд». Прыхільнікі ўпэўнены, што яна таксама павінна выстраліць. Многія ў каментарах пішуць, што ў расійскіх рэпараў LJ, Федука ды іншых з'явіўся рэальны канкурэнт. Сама песня злучыла ў сабе рысы сучаснасці і ліхіх 90-х. Крытыкі ўжо назвалі гэты трэк наследнікам творчасці Іванушак і «Рукі ўгору». Адэсіты з інді-гурта «Колер» прадставілі свой новы сінгл «Дыявал», у аснову якога пакладзены верш прадстаўніка сучаснай украінскай літаратуры Сергея Жадана. Гэта, дарэчы, не першая работа калектыву і пісьменніка. Раней прыхільнікі ўжо мелі магчымасць азнаёміцца з іх творам «Плывы, рыбо, плывы». Па словах фронтвумен гурта Люсі Рэлок, двойчы амаль выпадкова паэтычны зборнік Жадана трапляў на рэпетыцыйную базу каманды. І двойчы гэта знаменавала нараджэнне новай кампазіцыі. 2 дні засталося да канца працы выставы Івана Семілетава «Сюжэты ненапісанай гісторыі», якая праходзіць у галерэі «Арт-хаос». У экспазіцыю ўвайшлі працы, вялікая частка з якіх створана мастаком за апошнія 2 гады. Выстава пазнаёміць гледача з дзіўным сусветам Івана Семілетава і яго казачнымі персанажамі. Кожная карціна – гэта асобны свет, выдуманы мастаком для сваіх герояў. Прататыпамі для іх сталі рэальныя людзі, блізкія аўтара або тыя, каго ён выпадкова сустрэў у горадзе. Яго адлічылі з Акадэміі мастацтваў, але яго карціны адразу ж патрапілі ў спіс must-have калекцыянераў. Малады і дзёрзкі, прадаваемы і пазнаваемы Ілья Спрынджук. Глядзіце заўтра ў 20:15 у эфіры «Беларусь-3» у праграме «Майстэрня. Гісторыя аднаго мастака». Я, наверное, всю жизнь рисовал вообще, то есть помню, как в детском саду этим занимался, там были даже ребята, которые рисунки себе некоторые забирали. И никогда не было такого, чтобы не рисовал и не писал, то есть, мне кажется,
Это было постоянно и было всегда. У выставачнай прасторы Нацыянальны цэнтр сучасных мастацтваў заўтра адбудзецца паказ спектакля «Камера, якую дала мне маці». Спектакль створаны па матывах аднайменнага рамана амерыканскага празаіка Сюзанны Кейсон. Аповед вядзецца ў суправаджэнні пранікнёнай музыкі. А вось дэкарацыі няма. Пару крэслаў артыстызм актрысы тэатра беларускай драматургіі Анастасіі Бабровай і імправізаваны тэатр ценяў. Дарэчы, Баброва ўжо паспела атрымаць за гэтую ролю прыз як лепшая актрыса на міжнародным тэатральным фестывалі ў Польшчы. Звярніце ўвагу, спектакль можна наведаць толькі паўналетнім. У мастацкай галерэі Міхаіла Савіцкага зараз працуе выстава «Музы ў шыхце», якая прысвечана стагоддзю ўзброеных сіл Беларусі і 15годдзю заснавання студыі ваенных мастакоў. Мастакі розных пакаленняў прадставілі тут свае працы, аб'яднаныя тэмамі гераічнага мінулага нашага народа і сённяшняга дня ўзброеных сіл. Больш за 60 прац, сярод якіх творы Міхаіла Савіцкага, Георгія Паплаўскага, Івана Міско, Мікалая Апіока ды іншых. Працаваць выстава будзе да 18 лістапада. Далей пазнаёмся з падзеямі, што адбываюцца па-за межамі нашай краіны. Умайт Пхаван – гэта адзін з апошніх велічных палацаў каланіяльнай Індыі, а таксама адна з самых вялікіх у свеце прыватных рэзідэнцый. Палац знаходзіцца ў індыйскім штаце Раджастхан. Тут пражывае сям'я былога махараджа горада Джадхпур Гаджа Сінха. Яго дзядуля пачаў узвядзенне палаца ў 1929 годзе. Завяршылі будаўніцтва праз 15 гадоў. Акрамя жылой зоны, частка палаца адведзена пад музей, а яшчэ адна пад раскошны гатэль. Ужо шмат дзесяцігоддзяў сюды прыязджаюць знакамітасці з усяго свету. Часам адбываюцца фотасесіі і кіназдымкі. Да нас паступае шмат запытаў на здымкі фільмаў. Гэта прыватнае месца з цудоўнымі зялёнымі садамі. Як шмат вы ведаеце ў свеце палацаў, дзе на самой справе можна жыць побач з махараджай. Палац спалучае ў сабе традыцыйныя індыйскія і еўрапейскія архітэктурныя стылі. Ён пабудаваны такім чынам, што тэмпература ўнутры падтрымліваецца на адным узроўні. Тут ёсць 347 пакояў, бальныя залы і сталовыя, а таксама крыты басейн. Адчуць сябе махараджай можна ўжо на ўваходзе. Пад ногі вам кідаюць пялёсткі руж, а ўнутры забаўляюць традыцыйнымі спевамі і танцамі. Пастаноўку класічнага твора заўтра можна будзе паглядзець у тэатры юнага гледача. Казку «Дюймовачка» адаптаваў для тэатра Юрый Шчуцкі, а паставіў п'есу Владзімір Савіцкі. «Дюймовачка» зазнала шмат пастановак у тэатрах лялечных і драматычных, а таксама пераказаў у мультыплікацыі і анімэ. Адны пераказы блізкія да Андерсена, у іншых цяжка пазнаць першакрыніцу. Што атрымалася ў беларускага цюга, можна будзе ўбачыць заўтра. Дарэчы, спектакль будзе ісці на беларускай мове. Выстава «829 дзён», прысвечаная 75годдзю вызвалення Гомеля ад нямецка-фашысцкіх захопнікаў, працуе ў палацы Румянцавых і Паскевічаў. 829 – гэта колькасць дзён, якія горад жыў у акупацыі. У аснове экспазіцыі дакументальныя крыніцы з фондаў музея, фотаматэрыялы і дакументы з прыватных калекцый. Яны знаёмяць з Гомелем і гамельчанамі, што жылі падчас акупацыі, а таксама расказваюць пра тых, хто абраў мэтай змагацца за свабоду. І вядома ж пра самы шчаслівы 830-й дзень, які завяршыў кашмар папярэдніх гадоў. Беларускі дзяржаўны музычны тэатр заўтра запрашае на спектакль «Шлюб па-французску». Маленькая хлусня няслушнага мужа нараджае такі закручаны сюжэт падзей, які ўцягвае ўсіх вострахарактарных персанажаў гэтай гісторыі ў вір блытаніны і хлусні. У дурное становішча трапляюць усе без выключэння, і толькі мараць хутчэй выблытацца з яго і забыць пра гэтую сітуацыю. Але гэта зрабіць не так проста. Учора ў Гродні ў цэнтры гарадскога жыцця пачала працу выстава «Станіслаў Маленчык.
«Грай, скрипка, грай». Прысвечана яна 90-годдзю з дня нараджэння вядомага скрыпача Самавучкі. Ён граў на некалькіх інструментах – скрыпцы, акардэоне, гітары, мандаліне. Удзельнічаў у фестывалях і конкурсах. На ёй будуць прадстаўленыя раней невядомыя матэрыялы пра жыццё музыканта. Гэта фотаздымкі з архіваў сваякоў, сяброў і калег. На іх можна ўбачыць, як Станіслаў Маленчык грае ў розныя перыяды жыцця. Відэа і аўдыёзапісы 1990-х гадоў, дзе Маленчык грае на скрыпцы, таксама матэрыялы, што не ўвайшлі ў фільм «Грай, скрыпка, грай». Выстава будзе працаваць да 4 лістапада, уваход вольны. У галерэі «Лібра» працягвае працу выстава «Авангард 20-го стагоддзя». Тут сабраліся самыя гучныя імёны сусветнага авангарда. У увазе наведвальнікаў сабраныя з прыватных калекцый больш за 50 аўтарскіх літаграфій. Гэтыя творы Кандзінскага, Далі, Магрытта, Шагала ды іншых яскравых прадстаўнікоў накірунку. А таксама ў зале ладзяцца лекцыі мастацтвазнаўцаў, а экспазіцыю дапаўняюць інфармацыйныя стэнды. Наведаць яе можна да 4 снежня. Таксама ў галерэі Міхаіла Савіцкага днямі распачалася яшчэ і фотавыстава «Румынія. 100 фотаздымкаў да стагоддзя вялікага аб'яднання». Яе арганізатарам выступіла амбасада Румыніі ў Беларусі пры падтрымцы Мінгарвыканкама і музея гісторыі Мінска. 1 снежня гэтая краіна адзначыць нацыянальнае свята «Вялікае аб'яднанне». Сёлета спаўняецца 100 год з гэтай падзеі. На выставе прадстаўлена калекцыя фотаработ, якія расказваюць пра самыя значныя культурна-гістарычныя, прыродныя і архітэктурныя славутасці Румыніі. Убачыць самыя знакамітыя помнікі румынскіх гарадоў можна да 11 лістапада. І яшчэ, сёння юбілей адзначае заслужаная артыстка Рэспублікі Беларусь, спявачка Інна Афанасьева. Мы сустрэліся з ёй і пагаварылі не толькі пра гады сцэнічнага жыцця, але і пра юбілейны канцэрт, які пройдзе ў Мінску 2 листопада. Здравствуйте, Инна. Вот в преддверии концерта идет много рекламы. Среди прочего, это ролик, где вот нарезка всех ваших выступлений, самого первого. И там такая робкая, наивная девушка-студентка. Вот от нее сегодня что-нибудь осталось? В каком-то смысле наивная, наверное, она такая и осталась. Кое-что в каких-то моментах жизни у меня глаза приоткрылись, я не ожесточилась, я не стала вредной, злой, завистливой, открытый человек. Может быть, где-то в силу того, что уже есть какой-то определенный опыт, есть какие-то моменты, которые ты хочешь закрыть, но у меня это не получается, к сожалению. Я такая, какая я есть. Инна, вы в Беларуси певица номер 1, наша примадонна. Российскую обвиняли в том, что она закрывала кому-то дорогу на сцену. Вас в этом обвиняли когда-нибудь? Ничего никогда никому не закрывала. И если есть какая-то возможность, я, конечно же, помогаю. Дело в том, что 2 ноября будет последний мой концерт. Тем самым я освобождаю место для более талантливых, более современных, модных артистов. Последний концерт – это модно, за ним обычно следует прощальный тур. Я никаких прощальных туров не собираюсь делать. Петь я не прекращу, конечно же. Я, в принципе, не могу без сцены, без публики. И я являюсь заслуженной артисткой Республики Беларусь. И, конечно же, я принимаю участие во всех государственных мероприятиях. Но на сегодняшний момент ситуация с нашим шоу-бизнесом такова, что особо нам, белорусам, белорусские концерты и артисты не очень нужны. А вы пытались объяснить себе, почему это происходит? У нас такой менталитет, что мы любим всех, кроме самих себя, к сожалению. Ведь все считают, что белорусские артисты – это бесплатные артисты. Мы с удовольствием заплатим гонорары российским гостям. Из белорусских артистов в последнее время сделали певцов караоке. Хотя у каждого артиста есть свои песни. Но мы на концертах почему-то поем чужие песни. То песню Толкуновой надо спеть, то надо песню спеть Магомаева. А в этот момент на концерте какая-нибудь известная украинская звезда или российская. Ребята выходят, поют свои простые, обычные шлягеры. Понимаете, если мы так ценим не своих артистов, а чужих, свои артисты не будут нравиться. И они не будут, соответственно, развиваться. И все же о концерте. Концерт складывается очень интересный, будет красивое шоу. Я решила доверить
этот концерт человеку, который бы посмотрел вот как-то все иначе. Конечно же, я в голове все песни сложила. Вот у меня собиралась картинка. И когда мы первый раз встретились с Машей, режиссер концерта, и она мне дала список песен, я просто обалдела. Потому что там все было переставлено. А потом я поняла, что она все правильно сделала. Она действительно посмотрела на всю мою историю, на меня совершенно с другой стороны. А что же прозвучит? Будут собраны песни все, начиная с 1988 года. Мы, безусловно, к этому концерту сделали премьеры. Одна песня из Лондона прилетела, вторая из Москвы. Они разные, и в то же время они мои. Я пригласила в концерт немного исполнителей, но это те люди, с которыми я работаю, с которыми дружу, общаюсь. Это Ирочка Дорофеева, Леша Хлестов, Ядя Поплавская, потому что я хочу вспомнить Сашу. Эта пара для меня тоже очень много сделала. Мне хотелось, чтобы молодежный театр тоже был представлен. Я думаю, что будет очень хорошо. Спасибо, Инна, за эту встречу. Я уверен, что Инна Афанасьева нас продолжит удивлять и радовать своими сольными выступлениями. І на гэтым пакуль усё. Пазнавайце больш разам з намі, падтрымлівайце культуру і заставайцеся на Беларусь 3.